Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Ніколі такога не было, і вось ізноў. Моўнае пытанне падзяліла прыхільнікаў пераменаў. Адныя наракаюць на недастатковасць беларускасці ў аб'яднанага штаба, другі бок абураецца такімі прэтэнзіямі, бо цяпер не час для моўных разборак. Чаму не акрэсленасць пазіцый па асобных пытаннях галоўнага прэтэндэнта на выбарах дзейнага кіраўніка краіны у адных выклікае абурэнне, а ў іншых разуменне, і ці не падзеліць грамадства яшчэ больш зараз гэтае моўнае пытанне, мы абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі, а гэта пісьменнік, публіцыст, гісторык па адукацыі Всеволод Стебурака і гісторык, сказаў напісаць проста гісторык, але таксама чалавек выбітны і шматгранны Александр Пашкевич. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Так атрымалася, што у нас адзін прыхільнік, так бы мовіць, наехаць на аб'яднаны штаб, а другі з разуменнем ставіцца да пазіцыі моўнай аб'яднанага штаба. Каму найперш дадзім слова? Давайте злому паліцейскаму. Дякую. Я не скажу, что я хочу наехать. И я, безумоўна, вітаю перамены, вітаю абуджэнне грамадства. І пісаў я некалькі допісаў вось в апошні час менавіта пра тое, што зараз, умоўна кажучы, казаць пра тое, што давайте кагосьці выберем, некую цёмную лашадку, умоўна, людзей, якія з'явіліся нават, скажем, такой другой хваляй, і потым некалі яны, магчыма, прыйдуць да пытанняў, якія ў нас вось стаяць вельмі востры не першае дзесяцігоддзя, но гэта шмат у чым наіўна. В тым плане, што ў прынцыпе наіўна верыць у тое, што такімі вось проста падлікам галасоў і чэснымі выбарамі мы пераможам дыктатуру. І давайте вымагаць усяго, давайте вымагаць справядлівага падліку галасоў, змены рэжыму, дэмакратыі, свабоды слова і вяртанне да нацыянальных каштоўнасцяў у нацыянальнай краіне нашай. Вось, і калі мне гавораць людзі, што пачакайце, не дурыце галавы, гэта не актуальна, а што больш актуальна ў прынцыпе? Ну мы ж не ядзём як бы кару з дрэва, правда? Таксама эканамічнае пытанне не горш, чым шмат у якіх краінах. Вайны, дзякуй Богу, як гаворыць наш там прэзідэнт, у нас таксама няма землятрусаў і так далей. У нас все ў той іншай ступені там неяк не актуальна. І, разумееце, это трошку смешна, што мы пасля вырашым пытанне. І на ўсё, што мы задаем там, ідзе, мы пасля падумаем, у нас няма дакладнага адказу. І толькі праз 3-4-5 дзён, калі збіраецца нейкая крытычная маса такіх заўваг, хтосьці гаворыць там пра нацыянальны універсітэт, хтосьці віншуе там з нейкім святам па-беларуску. З гэтак пачынаць трэба. І я лічу, што мы мусім быць такімі, мы мусім даваць пендаля чароўнага, і, магчыма, трошку будуць прыслухоўвацца. Таму я не злы паліцейскі, не крытык. Я просто выконваю ролю чалавека, які ў штабе гэтых прекрасных дзяўчат, адразу ім павінен казаць: ребята, гаворачы А, давайте казаць Б. Толькі пра гэта размова. Спадар Александр, як вы ставіцеся да таго, каб даваць вось такога пендаля? Я выходзіў з самага пачатку, калі выказваўся на гэтыя тэмы у СМІ, на сацыяльных сетках, пра тое, ці трэба менавіта вось цяпер, калі пачыналася выбарчая кампанія, падымаць гэта моўнае пытанне, вносіць на сцяг і так далей. Я казаў, што ў прынцыпе яго не трэба, таму што чым характэрна эта выбарчая кампанія ў параўнанні з іншымі, тым, што яна прыцягнула масы, прыцягнула тых людзей, якія раней палітыкай не цікавіліся, і адпаведна тыя спікеры, тыя людзі, якія звярталіся да гэтага насельніцтва, яны гаварылі пра тое, што людзям цікава. А людзям, вядома, цікава перш за ўсё пра тое, што іх там прасядае ўзровень жыцця, эканоміка і так далей. Яны на гэта рабілі асноўную стаўку. А вось ці з'яўляецца такім пытаннем мова нацыянальная, там ці сімволіка, ці яшчэ што-небудзь. Я ў гэтым вельмі не ўпэўнены, нават больш скажу, што я ўпэўнены, што гэта большасці гэта не цікава. Гэта ёсць такая вось пэўная група, ёсць якая там можа складае там можа десятак, там другі працэнтаў, для якой гэта сапраўды важна. Якая ўсе гэтыя гады актыўна ўдзельнічала ў палітычным жыцці. Для іх гэта важна, сапраўды, калі б менавіта да яе быў скіраваны гэты пасыл, то сапраўды трэба было б менавіта гэта ў першую чаргу здымаць. Для іншага насельніцтва, я думаю, што гэта не было б вельмі, можа быць, это не было б успрынята вельмі негатыўна, але было ўспрынята, як бы ўспрынята стрымана, маўляў, што навошта пра гэта гаварыць, давайте гаварыць пра тое,
тое што рэальна мае значэнне. Ну і вось і таму я не выступаў на тое, чтобы зусім про это не гаварыць, а таксама зноў-такі я хоць я гарачы галовы як бы наколькі былі мае магчымасці асцерагаў наконт того, што не трэба просто агрэсіўна з гэтым падыходзіць, там просто патабаваць там і праклінаць, што вось маўляў вы такія-сякія антынацыянальныя, не ўводзіце мову, што пажаданне того, што я таксама выкажу, што пажадана, щоб да гэтай аўдыторыі, якая ўсё ж такі важная, хоць яна там у рамках межы грамадства не такая вялікая, што дае трэба таксама звяртацца, не гаварыць пра тое, што калі мы пераможам, калі мы прыйдзем да ўлады, то вам будзе лепей, чым ёсць цяпер. Таму што ўжо ў нас цяпер вельмі горш. І зноў-такі я ўспрымаю, як Всеволод сказаў пра тое, што мы тут выбіраем кота ў мяху, што ён там прыйдзе і пасля нічога не зробіць, калі мы зараз не запатрабуем. Ну, я, напрыклад, сур'ёзна стаўлюся да таго, што тая ж самая Святлана Ціхановская, калі яна ідзе на выбары, яна гаворыць, што яна прыходзіць ненадоўга, яна прыходзіць на паўгода для того, каб правесці новыя выбары. Каб правесці выбары сумленныя, дзе будуць выстаўляцца новыя кандыдаты, будзе рэальная канкурэнцыя. І вось тады я таксама, як Всеволод, я буду сядзець і глядзець, хто што кажа, хто што абяцае, і ну і ввогуле, каб это сама, каб сапраўды на гэтыя 5 гадоў, якія там будуць выбары, каб мы не апынуліся з нейкім такім, што ўвогуле выбралі невядома каго. Калі дазволіце ў працяг, вось глядзіце, мы гаворым, што Ціхановская як тэхнічны, нібыта тэхнічны кандыдат ідзе, прыйдзе для таго, каб змяніць сітуацыю, но мы ж разумеем, што па сутнасці яна будзе, ну, за ёй будзе Ціхановскі персонай нумар 1, калі яна скажа, што я хочу дома гатаваць котлеты, як было агучана. А гэты чалавек нічога з таго не сказаў, што сказала нават у апошні час Святлана, разумееце? То есть ідэя ў тым, што яе як бы умоўна, неважна, вымусілі, падказалі звярнуцца вось 27 ліпеня і гэтак далей, не так істотна, это прагучала. Але гэта зрабіў не ён, разумееце? І ён ішоў пад, скажем так, на мітынгах вось трыумвірата ёсць сцягі зялёныя, ёсць сцягі бел-чырвоныя, ёсць нават там сімвалічна недзе пракідаецца трыкалор, але сам Ціхановскі ішоў са сцягам краіны для жыцця. Што гэта за краіны, я не ведаю, разумееце? Мне ніадкуль невядома, што пра якую краіну гаворыць Ціхановскі. І гэта натуральна перажываць за складнік не толькі эканамічны, усім нам хочацца жыць лепш, а менавіта за складнік нацыянальны. Разумееце, Беларусь існуе на сёння на карце не толькі таму, што хтосьці збіраў колькі-то цэнкераў з гектара цягам 10годдзяў, да, ці там свідраваў у шахце, а таму, што былі людзі, хай вы кажаце 10%, якія Беларусь называлі Беларуссю, якія змагаліся за тое, каб это была Беларусь. Гэта патасна гучыць, але гэта так, гэта менавіта так. І разумееце, калі мы сёння выбираем просто абстрактнае добрае жыццё, ну якую краіну для жыцця, добрага жыцця, што это за краіна? Губерня Расійскай Федэрацыі, абстрактная нейкая, гэта пытанне мусіць быць неад'емным. Магчыма, на сцягу не трэба прапісваць, мы ідзем за мову, канешне. Але калі задаюць пытанне там умоўна бабарыку і так далей, яны толькі заднім числом, ну да, может університет, может потом, я очень ценю, но, ребята, ну это не сур'ёзна. Ціхановскую хваля выпхнула, это лідар пратэсту, згодна, яна не была готова адказваць. Ну прабачце, ну штаб бабарыкі. Ну вы не готовыя былі, вы вырашыліся ісці на прэзідэнцкія, скажем, вот гэтае змаганне, і вы не готовы адказваць на такія пытанні, ну я не веру. Тым не менш, вось глядзіце, Ларыса Гулкоўская піша, спачатку трэба абрысці свабоду і перамагчы ў выбарах, ніхто не забароніць размаўляць на роднай мове. Гэта тое, што ўжо прагучала там спачатку, ну мы чулі ад бабарыкі, спачатку эканоміка, потым мова, мы чулі зараз учора вось на эфіры ад Ціхановскай спачатку перамога, потым мова. Тым не менш, глядзіце, кампанія Сатіо па замове, па просьбе, як хочаце скажыце, кампаніі Годна і Будзьма беларусамі правяла сацапытанне па пытанню там нацыянальных розных там, скажем так, пераваг, ідэнтычнасцяў, пра ўсё гэта беларусаў. Дык вось, паводле гэтага апытання 11% беларусаў, ну, апытаных, скажем так, для іх вельмі важнае, жыццёва важнае менавіта вось гэта пытанне. Мова, сімволіка, культура і ўсё далей. Зараз жа той же самы аб'яднаны штаб хоча аб'яднаць як мага большую колькасць людзей. Для якіх гэта важна, для якіх гэта не важна, якім это абыякава, якім важна толькі руская мова, але вот яны не хочуць, каб зараз дабыць этую перамогу. Калі мы зараз, яны зараз востра паставяць пытанні, да, мы там будзем праводзіць беларусізацыю, да, мы там за бел-чырвона-белы сцяг, мы там яшчэ тое-сёе, беларускамоўная адукацыя, колькі працэнтаў гэтых вот тых, хто зараз прыходзіць на мітынгі, у рэгіёнах, не ў Мінску, а ў рэгіёнах, скажуць, а не, мы тады не пойдзем. Добра, я паставлю сустрэчнае пытанне. То есть атрымліваецца так, калі мы агучваем нацыянальную, ну не мы, трыумвірат агучвае нацыянальную праграму, і людзі не прыходзяць на наступную сустрэчу з Ціхановскай толькі з-за гэтага, то як бы, ну,
удвая атрымліваецца больш зразумела, што нам не па дарозе. Калі толькі з-за гэтага яны не хочуць мяняць Лукашэнку, што тыя, хто ідзе на змену, хочуць вяртаць нацыянальныя сімвалы і ўводзіць мову, ну тады все пытанні закрываюцца. Давайте праверым. Разумееце, просто хвалюе што, калі былі ў нас мітынгі супраць інтэграцыі, супраць падпісання дарожных карт, вы памятаеце, вось канец восені, там зіма, у Мінску выходзіла ад 500-800 да 1500 чалавек, я іх у твар усіх ведаў. Дзе былі гэтыя людзі, абураныя рэжымам? Я ўмоўна кажу. Я разумею, што это толькі адно пытанне, але праўда такая. І разумееце, калі зараз ад Ціханаўскай і кампаніі людзі катэгарычна рэзка адыдуць, іх адштурхне вот такая заява, ну так все будзе на сваіх месцах, тады все будзе ясна. Я думаю, што яны не адыдуць, таму што не павінны. Таму што гэта, в прынцыпе, гэта пытанне такое, якое не важнае для насельніцтва, чыста за якое яны проста пашлі б, але ў той жа час это не тое пытанне, якое можа штурхнуць. Калі яго там уже не зусім называецца, проста на першае месца ставіць і на сцяг вешаць, што мы робім рэвалюцыю толькі дзеля гэтага. Што людзі проста, мы ж бачылі, напрыклад, усе гэтыя мы ж бачылі ўсе гэтыя мерапрыемствы, якія там адбываліся ў гэтых 10 гарадах апошнім часам. Калі там выступалі па-беларуску там і нешта гаварылі нацыянальнае, то была добрая прыязная сустрэча аўдыторыі. Прынамсі не збег ніхто з мітынга, ніхто не збегаў, не было калоны, якая пайшла ў бок. Таму што гэта адно з пытанняў. Гэта адно з пытанняў, якое важнае для пэўнай часткі, і вельмі правільна робяць, што цяпер вось выразна пасталі, сказалі, што для іх гэта таксама важнае, паслалі сігнал ад гэтай групе. Іншая справа, што проста як кажу, што трэба сапраўды аб'ядноўваць усіх, таму што толькі разам мы можам скінуць гэта ўсе рэжым, просто рабіць, каб это не было ні перакосаў, ні недакосаў, скажем так. Вось у чым пытанне. І мне, напрыклад, дастаткова таго, што што я бачу, што ў прынцыпе, што штабы зразумелі гэтае пытанне, што гэта пытанне так ці іначай будзе ставіцца, і на дадзеным этапе мне больш пакуль што нічога не трэба, бо цяпер стаіць задача только не дзяліць шкуру незабітага мядзведзя, а просто скінуць гэты рэжым, каб магчы рэальна рабіць нейкі выбар, каб ад нас нешта залежала. І я ўпэўнены, што тая самая наша, хай сабе нас там 11%, там хай з саюзнікамі хай 20 будзе, 25, якія там робяць, то мы пры канкурэнтнай сістэме мы зможам просто аказваць нейкі ўплыў на сітуацыю ў краіне. Мы зможам мець сваю фракцыю ў парламенце, зможам недзе там з намі мусяць лічыцца пры выбарах нейкае кіраўніцтва дзяржавы, у нейкія мясцовыя саветы і так далей. І гэта таксама да аздараўлення таксама нашых гэтых сяродкаў прывядзе, да таго, што гэта самае, што замест імітацыйнай гэтай дзейнасці, якая ў прынцыпе прывяла да таго, што мы цяпер не уяўляем як сур'ёзная арганізаваная палітычная сіла нічога, што мы проста мы будзем неяк мець, і таксама калі зноў-такі ўдзел у тых выбарах нейкія іншыя магчымасці арганізацыі, тая самая партыйная сістэма, то это будзе проста відаць, мы будзем адэкватна успрымаць наше ўласнае месца, нашы ўласныя магчымасці, што калі там за нас мы там ідём з такімі лозунгамі, за нас не правасавалі па нейкіх прычынах, то значыць трэба лідараў мяняць, трэба лозунгі мяняць, трэба мяняць падыходы інакш. І таму мы карэнным чынам зацікаўлены проста, каб у нас нават не чтоб ужо чалавек цалкам наш прыйшоў да ўлады, который там будзе нашу праграму праводзіць, а каб прыйшоў чалавек, які проста змяніў бы эту сістэму, каб у гэтай сістэме мы маглі неяк так дзейнічаць, праводзіць легальную дзейнасць, чаго мы не маем ужо з 96 года, на жаль. Калі дазволіце, дадам толькі. Тут дадам, што трэба дамовіцца на беразе, чаму гэта яшчэ важна. Таму што калі мы зараз, у лепшы сцэнар разглядаем, што будзе тэхнічны прэзідэнт, які правядзе выбары, і там змены пойдуць, то мусіць наступны, вось які не тэхнічны прэзідэнт, ведаць, што падтрымка была ад людзей, якія вымагалі вось таго і таго. Это важна зараз сказаць. І яшчэ, нават калі нас не 11, калі нам накінулі яшчэ 5, калі на вас нас там 5-6, зразумейце, што вось тыя змены, менавіта тыя змены, якія ўжо адбыліся, яны гавораць пра тое, што нас чуюць. І чуюць не таму, што проста баяцца ці што мы не ўплываем, сапраўды не маем такой сілы сёння. Але вот нават дробныя гэтыя змены, звароты і там віншаванне 27 і так далей, я ўпэўнены, што не ад пачатку гэта ўсё было. Гэта з'явілася якраз пад уплывам, магчыма, адзінак на фоне вось гэтых тысяч. Але паверце, што гэты ўплыў нельга змяншаць. Я не хачу там казаць пра ролю асобы ў гісторыі, да, і мас, але тут размова менавіта пра гэта. І калі мы гэтыя 10% там бітых возьмем і паглядзім, хто гэта ёсць, кажацца, што гэта публіка якраз вельмі актыўная, вельмі пасіянарная публіка, якая Беларусі спатрэбіцца любой, але беларускай Беларусі, зразумееце правільна. І таму да, нас сёння магчыма ў працэнтных адносінах, меншасць, да, сярод вот усяго. Але не трэба зводіць да маргінесу, ад нас нічога не залежыць, мы не вырашылі, і пусть они что-то самі там. Ад самага пачатку вялікая колькасць людзей з гэтых 11 падтрымала
У байкот пашло такі абсалютны адмову зусім не шмат насамрэч, і людзі ідуць з гэтага лагера наадварот у гэты, але дайце нам тое, за што мы пойдзем, вось і ўсё. Вось, дарэчы, я хацеў бы менавіта працягнуць гэтую тэму у канцы, якую вы зазначылі. Ігор Никифораў піша, ну, ёсць такое меркаванне, яно мае права на жыццё, носьбіты беларускай мовы сядзяць на канапах, іх не мае, не будзе на мітынгах галасаваць, гатовыя за таракана. С аднаго боку, я скажу, да прыкладу, у штабе Ціхановскай, штаб Ціхановскай падтрымлівае беларуская хрысціянская дэмакратыя, Рымашэўскі, Кавалькова, іх не назваць нацыяналістамі цяжка, але яны падтрымліваюць. Той же самы Алесь Таболіч, лідар гурта «Зніч», таксама ў гэтым штабе, таксама нацыяналіст. Але з іншага боку ёсць Зянон Пазняк, які лічыць, што не варта гэта рабіць і падтрымліваць. Але я пра іншае. Вот ёсць такое меркаванне, але ёсць тыя, як вы сказалі правільна, людзі, тыя нацыянальна свядомыя, нацыяналісты, нічога дрэннага ў гэтым слове няма, пачытайце Вікіпедыю, якія з-за вот моўнага пытання, там, пытання сімволікі, іншых пытанняў не пойдуць падтрымліваць і не будуць падтрымліваць Ціхановскую. Што у такім выпадку губляе Ціхановская і што губляюць вось прыхільнікі беларушчыны, не падтрымаўшы тую ж самую Ціхановскую? Да абодвух пытанняў. Ну, тут я думаю, что Ціхановская нічога не страціць, просто тому, что таких людей будзе мало, которые не падтрымаюць у выніку, калі это, я думаю, что у рэшце рэшт, калі там сапраўды нешта сур'ёзнае пачнецца, калі будзе відавочна бачна, што гаворка ідзе пра змену улады, што магчымая перамога, то нават тыя, якія там цяпер ідэйна крычаць за байкот, то нават цішком можна сказаць, і каб не ведаў Зянон Пазняк дзесьці, там каб пойдуць самі стануць дзесьці ў этой шэрагі. Таму я і у любым выпадку, я думаю, тыя, што застануцца ў баку, гэта, ну, іх будзе мала. І нават у тым сэнсе я таксама бачыў у пэўнай ступені тое, што вельмі доўга там не выказваліся на эти нацыянальныя тэмы кіраўніцтва штабоў і ўсе кандыдаты, што яны, в прынцыпе, ну, я думаю, і правільна думалі, што это самае, што гэтыя то якраз такі нікуды не дзенуцца, таму што яны, што гэта такія людзі, якія заўсёды выходзілі, заўсёды выступалі, і тут раптам, калі раптам акажацца, што можа чарговы раз нешта атрымліваецца з удзелам там больш шырокіх мас, і от яны будуць сядзець на канапах, ну, не ў жыць называецца. Таму я думаю, што это самае, што пра гэта пытанне ўвогуле як бы не стаіць. Ну, а навошта тады гэта ўсе рэверансы перад нацыянальнай, ну, я думаю, для таго, што просто, чтоб яны, што якраз выходзіць кампанія на вырашальную стадыю, і якраз менавіта падтрымка гэтых людзей не просто такая, скажем так, пасіўная, там, прыходам на плошчу, а вот реально, чтоб яны ведалі, за што б'юцца, і ведалі б за, ну, ідэі настаялі, то я думаю, што гэта таксама мае свой уплыў, што якраз цяпер ім трэба падаваць такі сігнал. Бо яна не толькі група там пасіянарная, актыўная, що такая, яна гэта група ідэйная. Это, можна сказаць, адзіная ідэйная група, якая вот ёсць сёння ў беларускім грамадстве, которая будзе дакладна ведае, за што яна змагаецца і што яна хоча атрымаць. Бо, ну, вядома, што гэтыя, ну, калі там масы, яны там даюць колькасць вялікую, але ў той час імі лёгка маніпуляваць, сёння не там, заўтра не там. Ну, а гэта сама, калі там ёсць рэальна актыўная падтрымка ідэйная, то гэта зусім іншая. І таму я таксама думаю, што калі вот прыйдзе любы там прэзідэнт да ўлады, хто б там не прыйшоў бы, акрамя Лукашэнкі, то ён так іначай будзе з гэтай групай нейкія там мець адносіны і неяк на яе старацца яе прыхільнасць здабыць і можа нават на яе абапірацца ў нейкім сэнсе, ну, балансуючы. Просто таму, што ну, нас любы кіраўнік дзяржавы, прыйшоўшы да ўлады, ён як бы трымае, і асабліва такім чынам, ён будзе трымацца за эту ўладу, ну, і прынамсі здаваць краіну не захоча. Для того, каб краіну забяспечваць незалежнасць, там трэба менавіта абапірацца так ці іначай на патрыятычную грамадскасць. Ну, это недарэчна, проста яе там трымаць у чорным целе, тым больш, яна не зусім шматлікая, не уяўляе такой ужо небяспекі. Тое, што Лукашенко рабіў гэта 26 гадоў адваротнае, это проста ягонае, ну, звязана з ягоным складам уласным характарам, з ягоным мысленнем, з ягоным рэшт фобіямі, якія там былі, з ягоным біяграфіяй, як ён прыходзіў да ўлады, і першыя там гады менавіта нацыяналісты былі ягоным галоўным праціўнікам, ён іх там вынішчаў, ён бачыў, што это людзі ідэйныя, што іх не зламаць, не купіць, ні у масе сваёй, ну і таму я, натуральна, жадаючы мець гэту сваю персанальную ўладу, аўтарытарную, ні з кім не дзелячыся, ён імкнуўся гэтую якраз патэнцыйна актыўную сілу нішчыць. І пасля гэтым стаў гэтым закладнікам гэта свайго. Ён стаў закладнікам, потому што можа
ён і хацеў бы пасля памяняць гэта, но ён уже не можа памяняць, тому што ён уже много чаго нарабіў. Ну а іншы лідар, ён не будзе мець уже такіх. Па-першае, можа ён будзе не мець гэтых фобій ад самага пачатку, ён не будзе мець ужо ставіцца да той самай беларускай мовы, да сімволікі, можа без вялікага захаплення, но ўжо няма яго такой і негатыву. І таксама дзяржаўніцкія інтарэсы, якія непазбежныя, яны будуць дыктаваць таго, што ісці на нейкія там саступкі. Ты больш там часам саступкі такія былі, напрыклад, той арганізаваць, про які казалі, нацыянальны універсітэт. Што это каму там пагражае? Калі ты арганізуеш просто нацыянальны сярод многіх універсітэтаў адзін, які будзе выкладаць на беларускай мове, там яго укласціся, гэта нават і гэта ж нічого такога не каштуе, каб там уже ты ад гэтага такая саступка, якая прынцыпова нічого не значыць для цябе, для дзяржавы, але яна прынцыпова значыць для гэтай супольнасці. Таму Всеволод, умоўны нацыяналіст Сівурака не падтрымаў, да прыкладу, і што ён згубіў, а што яны згубілі. Я распавяду момант. Все прызабылі, што пачалося не з крытыкі якраз нацыянальнага лагеру, в сэнсе не нацыянальны лагер пачаў крытыкаваць, пачалося ўсё з закідаў, яшчэ скажем, з Ціханаўскім на гэтым свеце, з таго, што мы не з той апазіцыі, якая ўсё прасрала. Мы не з імі, мы іх шляхамі не пойдзем. Вось гэтыя метады неправільныя. Нічога канкрэтнага, разумееце, яны паўтаралі па сутнасці прапаганду Лукашэнкі. Лукашенко заўсёды так казаў. Вось яны, за імі народ не ідзе, яны не отражаюць інтарэсаў. І разумееце, пачалі вот гэтыя ребята ўсе якраз паўтараць не з уласнага досведу, дзе быў Ціханаўскі 26 год, а якраз з прапаганды БТ. То есть, па сутнасці, яны вось гэты штамп пра кепскую апазіцыю, якая там нешта робіць не так, узялі якраз гэтага БТ. То есть яны змагаюцца і з Лукашэнкам і прыдумалі сабе, не ворагаў, а такіх непажаданых персонаў у грамадстве, якія нешта нібыта ім сапсавалі. Ребята, дзе вы былі, калі гэтыя людзі выходзілі? Чаму вы тады не навучылі? Чаму вы тады не далучыліся, не прыйшлі, тады не перацягнулі? То бок, разумееце, парадокс у тым, што не з уласнага досведу умоўны трыумвірат пакрыўдзіўся на апазіцыю, а наслухаўшыся БТ. То есть я скажу зараз рэч, якая не спадабаецца шмат каму. Бальшыня людзей, якія сёння змагаюць супраць Лукашэнкі, это вата, якая на працягу многіх кадэнцый выбірала Лукашэнку. Ці, як мінімум, ігнаравала разумныя спробы нешта змяніць. І зараз не эканамічны стан, не нейкія там зоркі сышліся. Каранавірус і некаторыя моманты канкрэтныя абсалютна узлавалі простых абсалютна людзей. На гэтай хвалі змянілася сітуацыя, якая не была падобна. Палітолагі гэта называюцца, што сацыяльная дамова паміж дзяржавай і насельніцтвам парушылася. Так вот я пра што? Я не укладаю гэта слово там негатыўна. Я кажу, што это такое паўсядзённа вульгарнае. Это реально ватнікі нашы беларускія родныя, якія былі з бацькам нармальна абсалютна, у бальшыні сваёй. І зараз вот узлаваў народныя збраны. Разумееце, і калі я чую крытык у бок людзей, якія 26 год, а то і 36, казалі пра іншы шлях развіцця Беларусі, это смешна. Мне просто смешна. І мы зараз не то, што патрабуе немагчымага, мы просім просто абсолютно нармальныя пункты ў праграму далучыць. Беларуская мова гэта не нешта надзвычайнае, мы ж не караля просім вярнуць, не Рэч Паспалітую аднавіць і не Вялікае княства з Соймам. Нацыянальная дзяржава са сваёй мовай. Што тут такога? Так нават размовы пра універсітэт. Ребята, які нацыянальны універсітэт? Адукацыя на мове мусіць быць. Нават это не саступка, нават гэта смешна, разумееце? То есть яны зноў-такі бяруць тое, пра што мы прасілі Лукашэнку, пра нацыянальны універсітэт, яны тут нам яго дазваляюць. Ребята, калі вы прыйдзеце, мы будзем вымагаць не універсітэта нацыянальнага, мы будзем вымагаць адукацыі. І гэта нармальна, як ва ўсіх суседніх краінах, ад Расіі да Польшы ў любы бок. Вось вам Всеволод адказвае Светлана Саўченко. Трэба памятаць, па-беларуску піша. Я рады. Трэба памятаць памылку 94-го года, якая краіне каштавала 26 гадоў жыцця, нашага жыцця. Тады радыкальны нацыяналізм прывёў да ўлады Лукашенко. Это байкі зноў-такі этой канторы пра чемодан вакзал. Не было ў нас. Я б з радасцю паглядзеў на той чемодан вакзалы. Не ведаю я, разумееце. Я ведаю з Рыгі, як уцякаў Амамап. Я ведаю гісторыі пра Таджикістан і краіны Каўказа. Не было такога. Разумееце, вот этой байкі, як там Лукашенко выратаў краіну ад нацыяналістаў, это яго гісторыя. Тая ж гісторыя пра муку, якой не было ў Мінску на 3 дні, без штаноў, як мы ўсе хадзілі. Вот это все ты же гісторык. Гісторык Пашкевич, что вы скажете? Я тут гляну з гістарычнага пункту гледжання, скажем так, з таго, што просто, вось усе пералічвае там нашы крыўды, якія там, вось мы бягучы момант, што вось мы тут як бы столькі змагаліся, столькі нас там столькі цярпелі, столькі ахвяраў панеслі, а пасля нас адсунулі, яшчэ зрабілі ворагамі, як бы пэўны час там кавербальна. То, гэта, вядома, крыўдна, но я думаю, што просто не час цяпер этой крыўды зноў-такі не толькі што крыўдзіцца, але і
гэта і неяк ну, старацца іх вырашыць вот менавіта цяпер і да таго часу, пакуль мы яшчэ там нават не выйшлі на канчатковы этап, там і не правялі перамогу. Што гэта ўсё, в прынцыпе, я думаю, што гэта рассудзіць сама гісторыя, гэта ўсё, што там было, і расставіць усё пасля па палічках. Тое, што хто там меў рацыю, хто не меў, бо цяпер, ну, чаму это так ось такая праграма, чаму такая рыторыка пашла з самага пачатку, чаму і такое супрацьстаянне? Ну, таму што так склалася сітуацыя, што ось у сярод насельніцтва узнікла гэта як бы расчараванне ва ўладзе, і ў той жа час за гэты час склаўся гэты негатыўны імідж апазіцыі. Чаму ён склаўся негатыўна, это іншае пытанне. Наколькі справядліва ён склаўся, это іншае пытанне. Ну ён склаўся. І ўсё. І тут калі ўжо хочаш прывабіць гэтай масы у такой сітуацыі, калі яны пастаянна спалі, то трэба якраз такі прынамсі пэўны першы этап прыйсці па іхнай плыні, а не проста спрапановаць сваё і гаварыць, што не, вы, маўляў, не маеце рацыі. І ў прынцыпе, ну, пераможцаў што не судзяць, скажем так, што тыя самы Ціхановскі, там і Бабарыка, і Сапкаў у меншай ступені, бо ён быў менш актыўны. Вот яны ж дасягнулі свайго мэты, яны паднялі народ, а кожны сваім метадамі і кожны са сваім гэтым рыторыкай, то, чаго не давалася нам, столько гадоў не ўдавалася. Нам не ўдавалася, ім удалося. Так. І нават што крытыкавалі того самого Барыку, што вось, маўляў, які наіўны, што ён там гаварыў, што можа там нам электаральную перамогу атрымаць, што можна, калі мы там правасуем, то нам палічаць усё астатняе, там ідзіце там у камісіі, скажем, ідзіце ў назіральнікі, ідзіце туды-сюды. Мы гэта ведалі, што гэта нерэальна. І мы нават за гэта самае і пасмейваліся, што, маўляў, от зараз ім то будзе. А людзі то не ведалі. Людзі проста, можа, там многія шчыра ішлі і думалі, што зараз так, сапраўды гэта апозіцыя, якая там не ведала, як рабіць, хадзіла толькі са сцягамі зразу на плошчу і Галёкава, і нічога там з гэтага не атрымлівалася. А от мы зараз робім. От яны паглядзелі, што гэта самае. І я думаю, што гэта многіх так навучыла, многім паказала, што менавіта, што ну не так усё было проста. Не таму, што апозіцыя была такая нягервая, а такая сістэма такая вот была створаная. І што і тое самае, што цяпер вось ужо без всякіх там акаварожасці, без всякага прымаюць те самыя нацыянальныя элементы в агітацыі, то это можа таксама паказчык таго, што вось людзі зразумелі, што нічого так проста. І таму я кажу, што а пасля гэта ўсё ўжо будзем, як дасць Бог пасля перамогі, будзем разбірацца, будзем там, як называецца, вывучаць, хто меў рацыю, хто не меў, што можна было зрабіць лепей, што не можна, бо ясна, што памылкі былі ў апазіцыі, нельга сказаць, і ўсякая было ў апазіцыі, ну не будзем тут таксама рабіць ужо таго, што рабілі ўсё як надо і ўсё правалівалася. Ну, па-рознаму. Сапраўды прыйшло шмат у зараз пратэстны, так бы мовіць, рух, ці як его правільна назваць, калі вам не падабаецца там наша новая апозіцыя слова пратэстны. Прыйшлі людзі недасведчаныя, якія казалі спачатку, вот мы зараз пададзім там 100 000 заявак і ўключаць нас у выбарчыя камісіі. Не ўключылі. А мы вот зараз сабяром 158 000 жадаючых, яны стануць назіральнікамі. І што вы атрымалі? А мы вот зараз выйдзем на вуліцы і пакажем, вот як мы тут, што трэба паважаць народ. Вам таксама паказалі. То есть вот тое, што мы ўжо прайшлі, яны атрымліваюць зараз. Але тым не менш, ўсё ж такі, Всеволод, тэза пра тое, што пакуль да гэтага ўсяго вот незадаволенасці, скажем, дзеючай уладай не далучыцца, так бы мовіць, глыбінны беларускі народ, яна мае права на жыццё. І хутчэй за ўсё так і ёсць. Пакуль вось менавіта дзе-небудзь там у глыбінке людзі не выйдуць, не скажуць досыць. А для того, каб яны выйшлі, вот зараз вы выходзіце і да іх только па-беларуску. Там замест гукавога афармлення ставіце там НРМ і толькі бел-чырвона-белыя сцягі. І вот глыбінны беларускі народ, што ён скажа? Скажа, что-то тут вот как-то вот не совсем. Ну, тут, ведаеце, можна пажартаваць, конечно, не хочацца пажартаваць, што як бы, ну, это лічыць трэба будзе, конечно, доўга ідці атрымаецца. Вось, але вы разумееце таксама правільна, што, ну, не цікава людзям, якія пажылі ўжо столькі год вось у той сітуацыі, якой пажылі, ну, я маю на увазе вот ты 11%, да, я не скажу, што я ад іх імені кажу, але я сярод іх, я думаю. Нам не цікава, ну,
менять шило на мыло, разумеете? И не хочется далей экстраполяваць і мяняць тэму гутаркі про тое, хто сядзіць на ўсходзе, да, як глядзіць на гэта Крэмль, як можа скарыстаць. Але зразумейце правильно, што любыя змены, якія ідуць, яны павінны ўсё ж такі Беларусь да лепшага мяняць, а не просто тэхнічна тут нейкую бучу там зрабіць і так далей. То, што людзі выграбуць усе прычым, і 11%, і гэтыя 97, тут 100%. Это уже ідзе да гэтага. Так ці інакш прычым. Але зразумейце, што ў выніку вот гэтыя 97, многія з іх разбягуцца назад, это счастливое неведанне. А выграбаць далей за тую Беларусь, якую зараз, вот вы кажаце, не надо ёй палохаць, будуць гэта 11 далей, таму што на нас не зменіцца сітуацыя. Не прыйдзе да ўлады зараз Ціханаўская, мы перажывем, мы не пасыпем галаву попелам і не збяжым адсюль, як бальшыні сваёй. І застанемся па-ранейшаму рабіць свае справы. Мінімальна захоўваць нейкую беларускасць вот гэтых асяродкаў і так далее. Як это не смешна для глыбіннага народа. А глыбінны народ можа разагаваць па-рознаму, разумееце? І я вот пра гэта толькі кажу. І, канешне, яны не страцяць без нас на плошчы, да, вот на гэтай. Але я думаю, што тыя, вот это 11, яны і першымі могуць прыйсці, а апошнімі сысці з этой плошчы пры правільным падыходзе. Я не прашу падманіце нас, я прашу дайце нам шанец на беларускую Беларусь. І ўсё. І адзін Зміцер Дашкевіч, які стаіць у курапатах, ён перастаіць да хрена каго з глыбіннага народу. Калі яго зацікавіць гэта. Але без глубіннага народу яго таксама стаянне будзе марным. Просто подвигам аднаго чалавека. Подвигам аднаго чалавека, ці там некай групкі людзей. Таму што без глубіннага народа мы тут не абыдземся. Мы гэты раз можам перамагчы не на выбарах, хаця выбары это самі па сабе мабілізацыйны фактор. Але тады, калі нас будзе шмат, і калі нас будзе не толькі ў Менску, калі там будзе, скажем, невядома, як што будзе, пакуль што гэта прагназаваць вельмі складана, нават за 2 тыдні да ўсяго, што будзе і што не будзе. Але ў любым выпадку скінуць гэту сістэму, гэты рэжым, мы можам толькі выключна аб'яднаўшы ўсе намаганні ўсіх незадаволеных. І нашы супярэчнасці просто такія, можна там цяпер гаварыць, пра іх разважаць, можна там дзесьці там штабам прапановваць, можна іхныя дзеянні крытыкаваць канструктыўна. Все это можна, але ўсе гэтыя нашы разборкі трэба ўсё ж таки перанесці на той час, калі у нас будзе нарэшце нармальныя выбары, калі мы будзем рэальна выбіраць новага лідара. І вось тады нам сапраўды трэба будзе думаць, зноў такі, і думаць разважліва, і думаць про эту, не паўтараць зноў такі памылак 94 года, калі там кожны думаў сам пра сябе, гэта самы дзялілі там галасы на розныя там прэтэндэнтаў, кагосьці там сплаўлівалі, скажем, каб не прайшоў спецыяльна. Што для таго, каб нам нечага там дацягнуць будзе, тады нам патрэбна будзе 11 менавіта нашых гэтых 11% збольшага, скажем так. І галасаванне зноў такі не дэманстратыўнае, не абавязкова на свайго кандыдата, а глядзець проста з тых кандыдатаў, які маюць шансы на перамогу, які будзе для нас найбольш прымальным. І пры тым так не мець ілюзій тое, што это можна, тое, што у нас склалася яшчэ да гэтага, і што за 26 гадоў только усугубілася, што это можна выправіць просто адным махам. Там прыйдзе хто-то падпіша указ, там увядзе нам школы, там універсітэты, ўсё астатняе там і бюрократызуе апараты і так далей. Мы на прыкладзе, напрыклад, Украіны ж бачым, што яна таксама мела падобныя праблемы і маючы таксама заходнія тэрыторыі, дзе якія былі такім П'емонтам, усё такое націскалі і русифікацыя там дзесь не такія былі. Яны сколько там корпаюцца, уже прашло там 30 гадоў пры паслядоўнай дастаткова такой палітыцы дзяржаўнай. Яны да гэтай пары маюць праблемы з украінізацыяй, што але маюць і тэндэнцыі да змену. Так, я маю на увазе пра тое, што бачыце, это сколькі часу на это спатабуецца, каб это ўсё адрабіць. Без пытанняў, ніхто не зробіць это за дзень. Я думаю, што нам пасля, калі это самае ўжо зноў-такі не хацела дзяліць шкуру незабітага мядзведзя, а я зноў-такі скажу, што пасля нам прыйдзецца думаць не пра тое, просто што узяць там свайго, яго выставіць свайго чалавека, пабегці за яго ўсім 11% паўсаваць, ён 11% набярэ, і пасля будзем назіраць за тым, хто там будзе інша вырашаць. Мы павінны падтрымліваць зноў-такі. Это цалкам слушна. Но медведь павінен пісацца праз «Дз». Пры любым раскладзе. Ты мне, что правильное слово, кажа спадар Александр. Ведаеце, у нас тут вот у рэдакцыі Еўрарадыё нечакана сустрэліся вядомы беларускі дзеяч Сергей Дубавец і малады хлопец з Гарварда Максім Богданович, беларускамоўны цалкам, які распрацоўваў гэтую сістэму платформу «Голас». І Дубавец кажа беларускамоўнаму нацыяналісту маладому Максіму Богдановичу: варта было б на гэтай пляцоўцы паставіць яшчэ BY, каб была беларуская мова. І Максім глядзіць на яго, кажа: а і праўда, а мы і не падумалі. Разумееце, тут я да чаго кажу? А сапраўды, зараз такая напружаная сітуацыя, ўсё робіцца ў тых же самых штабах вось так, усё наскокам. Можа прыйсці таму ж самому Сцебураку,
подказать, а вось тут вот трэба было б вот такі момант улічыць, давайте я вам дапамагу, тут подцягнецца Пашкевич, там подцягнецца яшчэ хто-небудзь з тых, хто наракае, і разам зробіцца. Ну гэта відаць толькі на тых выбарах, якія будуць праз паўгады. Але нават цяпер услуга таксама чаму з чаго раптам абыходзілі нацыянальнае пытанне, а цяпер раптам столько за апошнія дні столько шмат зрабілі. Я думаю, что все это за того, что просто это, что нехта там прыйшоў, падказаў, і можа там унутры штаба былі людзі, якія... Давайте пачнем не з таго, што прыйшоў падказаў, а з таго, што людзі бачаць зваротную сувязь, а яна ёсць, разумееце? І калі просяць не прыходзіць з нацыянальным сцягам, а людзі прыходзяць з нацыянальнымі сцягамі, ну значыць гэта ж не КДБ як бы адпраўляе туды, правільна іх. Зразумела, што нейкая частка грамадства актыўная, якая прычым прямым і пераносным сэнсе лезе пад сцэну. Яна з гэтым сцягам як бы ішла і да таго. І людзі ну памалу бачаць крытыку, як хочаце ўспрымаць, канструктыўную, неканструктыўную, но яны рэагуюць на гэта. І гэта нармальна цалкам. А гэта ўжо дае спадзеў на тое, што нешта разам зробім. Ну спадзеў, пакуль толькі спадзеў. І на тым дзякую, як кажуць, а то столькі гадоў і спадзеву не было. Всеволод Сцебурака, Александр Пашкевич, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Слухайце і глядзіце нас.